Беларусі Бог жыве і па дварах бацяецца. На Беларусі Бог жыве і кожнаму спадзяецца. А ты яго вазьмі руку і ў вочы сінія глядзі. А калі сцісне ён руку, усмешкаю ты правядзі. На Беларусі Бог жыве і ён дае нам кожны дзень, каб былі шчаслівымі ўсе, і сонца выглянуў прамень, каб былі з намі ўсе браты, каб за сталом была сям'я, і каб здаровыя былі і ты, ён, і цалкам я.